Падводнікі. Погляд зацікаўленага прахожага спыняецца на тэатральнай афішы. Розум дарэмна спрабуе падабраць літаратурную крыніцу. Запальваецца агеньчык цікаўнасці, тушыць які будзе поўны склад ваеннай падводнай лодкі. Прэм'ерай новай пастаноўкі «Падводнікі» тэатр імя Максима Горкага завяршыў мінулы сезон і адкрыў новы. Першы паказ рэжысёр Сергей Кавальчык невыпадкова прывязаў да адной гістарычнай даты. 4 ліпеня 1961 года на першым савецкім атамным падводным ракетаносцы адбылася аварыя, якая вырашыла лёс, якая змяніла жыцці, якая прымусіла людзей яшчэ больш сур'ёзна задумацца пра тое, што такое радыяцыя. П'еса была напісана яшчэ ў 2012 годзе, але прапрацаваць літаратурны матэрыял аказалася недастатковым. Для стварэння дакладнага вобраза ваенных маракоў рэжысёр запрасіў да працы над пастаноўкай прафесійных кансультантаў. Вопытныя падводнікі гатовыя распавесці не толькі пра марскую справу з яе законамі, традыцыямі і забабонамі, але і пра легендарнага ракетаносца. Строгія да артыста ў пытаннях прафесій, да метафар і мастацкіх знаходак пастаноўшчыкаў паставіліся чуйна. Размовы пра маштабнасць рэжысёрскай задумы апынуліся не пустымі. Калі суперзанавес, які аддзяляе сушу ад мора, ускінуўся ўверх і вачам гледача паўстала трох'ярусная падводная лодка ў разрэзе з прыборнай дошкай, рубкай кіравання і назіральнай пляцоўкай, зала здрыганулася. А на паклоне доўга дзякавала мастаку Алле Сарокінай. Эмацыйны тонус на працягу 3 гадзінаў сцэнічнага дзеяння падтрымлівала музыка. Саундтрэк горкаўцам падарыў вядомы расійскі кампазітар Іван Бурляеў, а над музычным афармленнем спектакля папрацавалі Алексей Ранькоў і Тимур Каліноўскі. Гумар і боль, будні і жар катастрофы, любоў і патрыятычны абавязак. Іх цягнула ў моры смага прыгод і рамантыка службы, жаданне выпрабаваць сябе і вылучыцца ў вачах каханай, адказнасць перад народам і жаданне зберагчы радзіму. Гісторыя па чарзе націскае болевыя кропкі, то выклікаючы усмешку пазнавання чалавечых пачуццяў і рэакцый, то прымушаючы напружвацца ў чаканні непазбежнага, то правакуючы вострае суперажыванне. І ў тэатры можна чуць шум марской хвалі і адчуваць пах дыму. І ў тэатры можна сыходзіць на дзесяткі міль пад ваду і чуць з зямлі песні, якія пераадолелі тоўшчу цёмнай салёнай вады за жывымі перажываннямі. Прыходзьце на новы спектакль у тэатр імя Максима Горкага.